Сёння пачала працаваць 17-я міжнародная выстава «Вясна ў Гомелі» – адно з самых значных і маштабных эканамічных мерапрыемстваў абласнога цэнтра. Сёлета выстава змяніла месца сваёй дыслакацыі, пашырыўся і спіс удзельнікаў. У гэтым годзе «Вясна ў Гомелі» размясцілася ў крытым катку на Рэчыцкім праспекце і заняла даволі значныя плошчы вакол яго. Усяго каля 5,5 тысяч квадратных метраў. Сваю прадукцыю на выставе прадставілі больш як 300 удзельнікаў. Сярод іх прадпрыемства і арганізацыі з усіх абласцей краіны і замежжа. Цікавасць да выставы выказалі 20 дэлегацый з 12 краін свету. На стэндах прадстаўлена практычна ўсё: прадукцыя харчовай прамысловасці, будаўніцтва, паслугі турызму і адпачынку. «Вясна ў Гомелі» – добрая магчымасць прадстаўнікам бізнесу паказаць сябе, знайсці айчынных і замежных дзелавых партнёраў. И в этом году очень радует, впервые за много лет я услышала вот такое предложение от наших партнеров. Все просили, пришлите, пожалуйста, перечень предприятий, кто находится на выставке, и список гостей, которые к вам приедут. Для нас это говорит о том, что есть интерес к проведению деловых переговоров. Они хотят провести переговоры как с теми предприятиями, которые представлены на выставке, так они хотят встретиться между собой, и бизнесы, и дипломатические круги. Под открытым небом размясцілася выстава тэхнікі, а побач сваю прадукцыю прадстаўляюць рамеснікі. У рамках выставы тут праходзіць рэспубліканскае свята майстроў «Гомельская вясна». Больш як 200 майстроў з Беларусі, Расіі і Украіны прадстаўляюць уласныя вырабы. Арганізатары адзначаюць, што хацелі прадэманстраваць гасцям нешта сваё, аўтэнтычнае. Нават у якасці падарунку для афіцыйных асоб выбралі талерку вытворчасці гомельскай керамісткі Ірыны Гаўрыленка. На гэтым вырабе народныя матывы зняты аўтарам са знакамітых веткаўскіх рушнікоў. Занимаюсь около 4 лет. Вот какая-то внутренняя потребность, нечто создавать своими руками. Безусловно, нелегкий процесс, тем более, что я работаю по самым древним традициям, как когда-то наши предки создавали полностью руками, без гончарного круга. Працаваць выстава будет до 21 мая. Ольга Вальшенко, Максим Славин, телерадиокомпания «Гомель».